Здоров, Клипа! А Йоєчка! Еді! Стела! Кльовіч! К'ю Клипа 5. Пікнік з захадулями. Пробач, Йоєчка. 100 гадов їх шукав. О, так! Гляди, не забудь ракетные боты, Клипа. Ну что, летим? Яще пара справа, Йоєчка. Хисткі драбіни, каб нешта доставать. Так. А теперь летим І вялікая міса. для садовинки. Ну что, летим уже, Клипа? Так, Йоєчка. Узлятаем. Так! О, не могу дочекаться сённяшніх знічак. Вядома, відовішча буде цудоўнае. А яшчэ ж будзе і пікнік. Тады, Йоєчка, ляцім па грушы. Ай-ой. Бажаю зорний джем. Так, смакота. А як тобі мед місяцовий? Так само смакота. Але што з гэтага намазаць на сэндвічы? Можа выбраць месяцовы мёд? Ці ўсё ж зорны джем? Здарова, Эдді. Здарова, Клипа. Здарова, Йоечка. Здоровки, Эдді. А я прихапіў сэндвічы на шоу з зоркамі. А я намажу зорным джемом. Або месяцовым мёдом. Толькі б не забыць пра месяцовы мёд. О, ён такі смачны, такі лагодна салодзенькі. А чаму б не есці і тое, і другое? Выдатная ідэя. А ты на гэтым знаешся, Клипа. А што вы сёння прынесяце? Салату з дулями. З захадулями? Прынясіце захадулі. Я іх абажаю. Што за захадулі, Клипа? Такіх дуль я ніколі не еў, але, відаць, яны вельмі смачныя. Так і ёсць. Яны растуць на высокіх дрэвах, але цяпер іх мала дзе сустрэнеш. Па праўдзе, я ведаю адно такое дрэва. Ну, дык, полетели по дулі. Окі-докі, Йоечка. Пабачымся, Эдді. Бывай! Пабачымся на шоу! Што мы ўзялі правільны курс, Клипа. Пэўна ж упэўнены. Ужо недалёка. Чуеш, гэта покліч захадуль. Прыляцелі. Люлі, а ёйка дзе падулі. Та-да-да-да-дам. Гэта што? Захадулевае дрэва? Так. Ах, як цудоўна яны пахнуць. О, і чаму яны растуць так высока? Што праўда, тое праўда. Ой! Прывітанне вам. Спужаліся? Трошачкі. Здароў, Стэла. Ты ж хацела дастаць прысмакаў для шоу. Потым разбяруся. А зараз я хачу сабраць насенне захадуль. І мы зможам пасадзіць больш дрэў. Якая добрая ідэя. О так, будзе болей захадуль. Але як нам сабраць насенне? Дрэвы нашмат вышэйшыя, чым я думала. А як наконт Рэя? Ён жа можа да іх даляцець.
Рэй не той, каб вельмі любіў вышыню. О, так. О, придумав. Ага, у нас жа ёсць яны. Га? Так, ракетные боты. Можно мне? Ага, и что теперь робить? Націскай кнопку і паляціш. Ти хутка спрактыкуйся. Наперад! Захадулі, сустракайце! Хіба ёечка не павінна была спыніцца? Так, я... Тады палячу па яе. Што можа быць лепш за драбіны? Так, толькі шкада ракетных ботаў. А можна мне залезці па драбінах, клыпа? Добра, Стэла, калі ты хочаш. Раз, два, і я наверсе. Захадулі, я лезу па захадулі. Асцярожней там, Стэла. Ну, нічога. Добра призямлілася, але без захадуль. Нам проста трэба скарыстацца караблём. Ага, і чаму я адразу пра гэта не падумаў? Я наверсе. Пачынай збіраць, клыпа! Га? Хадзі сюды. Можа зайсці з іншага боку. Ах, гэта ўжо дзіўна. А дзе захадулі? А насенне? Няма. Ведаеце што? Здаецца, захадулі не хочуць, каб іх збіралі. Га? Дзіўна. Вельмі шкада, што мы не смаглі сабраць захадуль. А шышкаватыя фрукцікі нішто сабе. І гэтае незразумелае таксама. Спадзяюся, Эдзі не засмуціцца. Ён так чакаў, што сёння на шоу будуць захадулі. Твая праўда. Шоу! Ужо цямнее, глянь. Хутка паляцяць знічкі. Давай, Рэю, час рыхтавацца да пікніка. О, каб яшчэ насення. І захадуль. Так, ваша праўда. Супакойся ты, Рэю. Народ, здаецца, Рэй хоча сказаць вунь пра што. Каб яго шашаль паеў. Здаецца, мы ўсё ж назбіраем захадуль. А я атрымаю насенне. Чаму захадулевае дрэва гэта робіць, клыпа? Не ведаю. Захадуля. Захадуля. Зразумеў. Захадулі. Захад сонца. Іх можна сабраць толькі на захадзе. Дык што, давайце збіраць. Шоу хутка пачнецца. Сэндвіч, клыпа? О, так, калі ласка. А з чым ён? З зорным джэмам і месяцовым мёдам. Смаката. Хочаш захадулю, Эдзі? Так, калі ласка. О, смакоце. О, вось і знічкі. Вунь адна. Ты бачыла? Не, дзе?
Вунь! Хіба гэта не цуд, Рэю? Рэю? Рэю! Хто-небудзь бачыў Рэя? Стэла, а ты яго забрала? Ой! Шчыра дзякуем Сергею Адзянцу, Сергею Еніну, Паўлу і Кацярыне Хівукам, Віленскаму беларускаму музею імя Івана Луцкевіча, Лявону Спірыдонаву, Маланцы і Мацею Ваяйковым, Аляксандру Стэльмачонку і ўсім фундатарам за падтрымку.